Вострая кішачная інфекцыя на Магілёўшчыне. Гвалтаўніка знайшлі праз 13 гадоў. Мінздароўя каментуе смерць парадзіхі і плода ў дзяржынскай лякарні. Джон Коул ізноў прыедзе ў Беларусь, што адбываецца ў беларускіх дварах. Расійскі кіраўнік у Купалаўскім і кляшчы атакуюць. Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. Выбух вострай кішачнай інфекцыі зафіксавалі ў Магілёўскай вобласці. Паводле Магілёўскага занальнага цэнтру гігіены і эпідэміялогіі гаворка ідзе пра норавірус. Зарэгістраваныя групавыя выпадкі захворвання ў Магілёве і Магілёўскім раёне. Медыкі папярэджваюць, норавірус надзвычай заразны. Для інфікавання дастаткова ўсяго каля 10 вірусных часціц. Ён можа доўга захоўвацца ў навакольным асяроддзі. Крыніцай інфекцыі робіцца хворы чалавек, нават калі ў яго няма яўных сімптомаў. Вірус перадаецца праз брудныя рукі і прадметы, ежу, ваду, а таксама паветрана-кропельным шляхам. Сярод асноўных сімптомаў млоснасць, ваніты, павышэнне тэмпературы, дыярэя і бледнасць скуры. Звычайна хвароба доўжыцца ад 1 до 3 дзён, аднак без лячэння можа прывесці да абязводжвання. Спецыфічнай вакцыны і лекаў ад норавіруса няма, таму лекары раяць пры першых сімптомах звяртацца да спецыялістаў і строга выконваць правілы гігіены. У Жлобіне раскрылі згвалтаванне 13-гадовай даўніны. Яшчэ ў 2013 годзе у Жлобінскі раус звярнулася мясцовая жыхарка з заяваю, што ейную 24-гадовую дачку згвалціў невядомы. Злодзей зайшоў у незачынены дом, здзейсніў злачынства з ужываннем фізічнай сілы і ўцёк. У доме ён пакінуў сваю куртку з біялагічнымі слядамі. Тады вызначыць асобу зламысніка не ўдалося, аднак работнікі крымінальнага вышуку працягвалі адбор біялагічных узораў, праверылі каля 800 мясцовых мужчынаў. У выніку атрымалі доказы датычнасці да злачынства 52-гадовага жыхара Жлобінскага раёну. Падазраванага затрымалі. У Віцебску ж будуць судзіць 22-гадовага мужчыну, у тым ліку за замах на забойства з асаблівай жорсткасцю. Летась ён тройчы нападаў на сваю 17-гадовую знаёмую і ейную маці. Падчас апошняга такога нападу летась у жніўні ён праз акно трапіў у іхную кватэру. Пагражаў забойствам ды пачаў збіваць жанчыну. Выніку параніў нажом 41-гадовую маці дзяўчыны. Непаўналетні жа парэзаў вусны, спрабаваў ударыць нажом і выкінуць з акна. Маці дзяўчыны ўдалося вырваць нож і выклікаць міліцыю. Вядома, што мужчына быў пад уздзеяннем наркотыкаў. Трагедыя ў вёсцы Каралёва Уздзенскага раёну. Падчас тушэння пажару ў доме на вуліцы Савецкай ратавальнікі знайшлі целы 72-гадовай жанчыны і ейнага 50-гадовага сына. Паводле мясцовых жыхароў загінулыя злоўжывалі алкаголем і курылі ў кватэры. Менавіта неасцярожнае абыходжанне з агнём пры курэнні і сталася асноўнай версіяй прычыны здарэння. Міністэрства аховы здароўя пракаментавала трагедыю ў Дзяржынскай цэнтральнай раённай лякарні, дзе 8 сакавіка памерлі цяжарная жанчына і ейнае ненароджанае дзіця. Выказалі спачуванне сям'і ды заяўляюць, што стварылі адмысловую камісію з пазаштатных спецыялістаў. Камісія правярае ўсе этапы надання медычнай дапамогі. Канчатковы дыягназ будзе пастаўлены пасля судова-медычнай экспертызы. Акрамя таго, у міністэрстве паведамілі, што прынятая пастанова прыпыніць рэалізацыю і медычнае выкарыстанне аднаго з лекавых прэпаратаў. Яго назву пакуль не раскрываюць. Паводле інфармацыі з неафіцыйных крыніцаў, жанчына магла памерці ад анафілактычнага шоку пасля ўвядзення антыбіётыку цэфтрыяксону. Раней гэты прэпарат ужо выклікаў рэзананс. Напрыклад, у 2017 у Беларусі фіксавалі некалькі выпадкаў цяжкіх алергічных рэакцыяў, у тым ліку са смяротным канцом. 26-гадовая жанчына была прыкладна на 34-м тыдні цяжарнасці. Вясна паказвае, хто дзе насмеціў. Снег растаяў, а ў беларускіх дварах зямля пад некаторымі балконамі нярэдка спрэс пакрытая пластом недакуркаў. У каментарах пад адпаведнымі допісамі людзі пішуць: вось, маўляў, многія наракаюць на сабачнікаў, якія не прыбіраюць за сваімі гадаванцамі, але паглядзіце, што робяць самі людзі. Адное з такіх фота чалавечай жыццядзейнасці зрабілі ў Менску на вуліцы Цнянскай, 13. Як паведамляе літоўскі партал Дэлфі, са спасылкаю на ўласныя крыніцы, ўжо на наступным тыдні ў Менск прыедзе адмысловы пасланнік США ў Беларусі Джон Коул. Усе папярэднія ягоныя візіты ў беларускую сталіцу былі звязаныя з вызваленнем палітвязняў. Коул мае прыбыць у Вільню 18 сакавіка, а адтуль скіруецца ў Менск.
Між тым кіраўнік МЗС Лукашэнкі Максім Рыжанкоў паскардзіўся, што Еўропа ніяк не адрэагавала на так званыя гуманітарныя крокі з боку ўладаў Беларусі у вызваленні палітзняволеных і ўвесь час патрабуе нечага яшчэ. Ну што тут дадаць, такая рыторыка вельмі нагадвае класічны заходні баявік пра тэрарыстаў. Маўляў, глядзіце, мы вызвалілі закладнікаў, цяпер чакаем ад вас мільёны долараў і гарантыі бяспекі. Летась 12 снежня спецпасланнік Трампа абвясціў Менску пра зняцце санкцыяў з экспарту беларускіх калійных угнаенняў. На наступны дзень Лукашенко памілаваў 123 палітвязняў. Усіх іх вывезлі ў Літву і ўкраіну. Коул таксама браў удзел у перамовах з Лукашэнкам 11 верасня летась, па выніках чаго быў вызвалены 51 палітвязень. Яшчэ раней 21 чэрвеня 14 палітзняволеных. Акрамя гэтага, у лістападзе праз так званае памілаванне Лукашэнкі на волю выйшаў 31 грамадзянін Украіны і 2 каталіцкія святары, якіх вывезлі ў Ватыкан. Дарэчы, пра хуткі візіт амерыканцаў у Менску згадваў нядаўна і Лукашенка. Падчас свайго даволі мемнага візіту ў былы Макдоналдс, а цяпер рэстаран хуткага харчавання Макбай. Як адным з пабочных эфектаў гэтага візіту можа быць навіна пра хуткі запуск Макбай супольнага праекту з лідскай фабрыкай абутку. Аказваецца, усіх работнікаў Макбай пераабуюць у лідскія кеды, паведамляе лідскае тэлебачанне. Выбар прыпаў на лідскі абутак, маўляў, не выпадкова, гэта знак якасці, камфорту і зносаўстойлівасці, што крытычна важна для працы на нагах. Навіну ўжо актыўна абмяркоўваюць у сацыяльных сетках. Некаторыя карыстальнікі пішуць, што нягледзячы на культавасць і пачуццё настальгіі, што да лідскіх кедаў гэта зусім не той абутак, які пасуе для штодзённай шматгадзіннай працы на нагах, асабліва ў спякоту. Выглядае, Беларусі ўдасца пазбегнуць падаражэння паліва. Цэны на нафту пайшлі ўніз пасля заяваў прэзідэнта ЗША наконт вайны ў Іране. Цяпер за бочку Брент просяць максімум $92. Трамп заявіў, што вайна ў Іране набліжаецца да канца. Пры гэтым ён прыгразіў Ірану ударамі ў 20 разоў мацнейшымі, калі будзе спыненае суднаходства праз Хурмузскую пратоку, праз якую на сусветны рынак трапляе блізу 20% усёй нафты і звадкаванага газу. Цяперашнія цэны на вуглевадароды ўсё адно застаюцца высокімі. Напрыклад, сярэдні кошт Брент летась складаў $69 за барэль, і гэта быў самы нізкі ўзровень з 2020-го. Аналітык Яўген Макарчук з аддзелу энергетычнай бяспекі Айсенс мяркуе, што кошт нафты вернецца ў ранейшыя межы, калі узновіцца паўнавартасны рух у Хурмузскай пратоцы. Калі ж блакаванне працягнецца, то цэны на нафту могуць узрасці яшчэ больш. Тады, хутчэй за ўсё, давядзецца падымаць цэны на нафтапрадукты і ў Беларусі. Сваіх не знайшлося. Міністр культуры Руслан Чарнецкі прэзентаваў калектыву таго, што засталося ад нацыянальнага акадэмічнага тэатру імя Янкі Купалы, новага мастацкага кіраўніка. Ім стаўся рэжысёр з Расеі. 40гадовы Дмітрый Акімаў раней працаваў у расейскай правінцыі. Узначальваў Чарэмхаўскі драматычны тэатр, працаваў у Томскі тэатры юнага гледача і Матыгінскім драматычным тэатры. Акімаў заявіў, што ягоная галоўная мэта – доўгатэрміновая стратэгія развіцця тэатру і вызначэння яго творчага, эканамічнага і грамадскага кірунку. На сайце тэатру пакуль мастацкаю кіраўніцаю пазначаная адыёзная Вольга Няфёдова, якая ўзначаліла Купалаўскі пасля сыходу больш як 50 працаўнікоў у жніўні 2020 года. Яна яшчэ са слязьмі на вачах захаплялася, як Лукашенка бегаў з аўтаматам па Менску. Пацяпленне падабаецца не толькі нам з вамі і птушкам, якія вяртаюцца з выраю пасля снежнай зімы. У Беларусі масава павылазілі са спячкі кляшчы. Каб засцерагчыся ад укусаў, адмыслоўцы рэкамендуюць насіць высокі абутак, адзенне з даўгімі рукавамі, а таксама галаўны ўбор выкарыстоўваць спецыяльныя спрэі. Уважліва аглядайце вопратку, калі прыходзіце дадому з прагулкі. Калі клешч усё ж да вас дабраўся, трэба зняць яго як мага хутчэй, пакуль у разы не ўзрасла рызыка заражэння барэліёзам ці клешчавым энцэфалітам. Будьце пільныя, беражыце сябе і сваіх гадаванцаў. У вашай увазе відэа з Камянецкага раёну.
Все облеплено клещами. Полностью все. Вся трава, вон. Сябры, давайте разам пашыраць прастору свабодных аператыўных навінаў. Стаўце лайк гэтаму відэа, пакідайце пад ім каментары, подписывайтесь на канал Белсат Now. І, канешне, чытайце сайт belsat.eu. Акрамя гарачых навінаў, там шмат цікавай аналітыкі. Да пабачэння.